Другая палова 17 стагоддзя. У маскоўскай дзяржаве працягваюць выкарыстоўваць срэбныя дротавыя манеты няправільнай асіметрычнай формы. У вітрыны яны пазначаны нумарам 1. Пазней нумізматы праз іх падабенства да рыбінай лускі дададуць іранічную назву лускавількі. А вось сучаснікі адну з такіх манет, на якой адлюстраваны вершнік з кап'ём, будуць называць з павагаю капейка. Гэты тэрмін стане афіцыйным пасля грашовай рэформы Алены Вілінскай 1535 года. Назва капейка ад слова кап'ё. Пачатак 18 стагоддзя. На троне маскоўскай дзяржавы, а пасля расійскай імперыі Пётр I. Ён праводзіць маштабную мадэрнізацыю грашовай сістэмы з арыентацыяй на еўрапейскія стандарты. Рэформа прадугледжвае не толькі выпуск новых тыпаў манет, але і радыкальную змену тэхналогій іх вытворчасці. Выпуск аркаічных срэбных лускавінак працягваецца да 1718 года, але яны паволі саступаюць месцам медным манетам новага кшталту. Менавіта на іх упершыню з'яўляецца слова капейка. У вітрыне пад нумарам 2 некалькі рэдкіх экспанатаў таго пераходнага перыяду. Расійскія манеты набываюць дыскападобную форму. На іх пачынаюць пазначаць даты выпуску паводле новага летазлічэння. У снежні 1699 года апублікаваны загад, згодны з якім, по примеру всех христианских народов, считать лета не от сотворения мира, а от Рождества Христова. Кірылічныя літары, якімі раней пазначалі намінал, паступова змяняюцца лічбамі. У калекцыі захоўваюцца дзве медныя палушкі. На адной год выпуску пазначаны стараславянскаю кірыліцаю, на іншай арабскімі лічбамі. Пётр I актыўна ўкараняе еўрапейскія тэхналогіі. Набываецца сучаснае абсталяванне, і біццё манет мяняецца з ручной на машынную вытворчасць. Уводзяцца дакладныя стандарты вагі і нормы змяшчэння каштоўных металаў. У шырокае абарачэнне уведзеная залатая манета. Спачатку чырвонец, адпаведны паводле масы і пробы заходнееўрапейскаму дукату. Пазней двухрублёвая манета, каля 4 грамаў. Так званы андрэеўскі залаты, названы праз выяву апостала Андрэя Першазванага з касым крыжам. Гэтыя манеты прызначаны найперш для знешняга гандлю. Раней залатыя манеты выкарыстоўваліся пераважна як узнагароды замест ордэнаў і медалёў. Асноўную грашовую адзінкаю робіцца срэбны рубель, блізкі паводле сваіх характарыстык да еўрапейскага талера. Ён адыгрывае ключавую ролю ў гандлі і гаспадарчым жыцці краіны. Перад вамі адзін з такіх асобнікаў, рубель 1725 года. На аверсе партрэт імператара ў антычных даспехах. Пазней у нумізматычных колах гэтую манету іранічна назавуць матроскай, праз падабенства адзення да марской формы. Вага манеты 28 грамаў. Срэбны шэраг экспазіцый дапаўняе грыўня 1705 года, роўная 10 капейкам, і алтын, адпаведна 3 капейкам. Медныя манеты пятроўскага часу выпускаюцца ў 5 наміналах: пятак, капейка, дзеньга, палушка і паўпалушка. У калекцыі ёсць амаль усе з іх. Звярніце ўвагу на медны пятак 1725 года. На аверсе двухгаловы арол і 5 выпуклых кропак, якія пазначаюць намінал. Гэта наглядная падказка для тых, хто не ўмее чытаць. А вось для пісьменных намінал дадаткова пазначаны пропіссю на рэверсе. Унутры перакладзеная раўнапаковага крыжа. Распаўсюджванню расійскіх манет на нашых землях спрыяе тое, што тэрыторыя Беларусі на чвэрць стагоддзя становіцца арэнаю баявых дзеянняў паўночнай вайны 1700-1721 гадоў. Папулярнасць меднай расійскай манеты ў той час пацвярджае паказальны выпадак, апісаны ў актавых кнігах магілёўскага магістрата. Улетку 1720 года жыхара Магілёва Мацея Стэфановіча абвінавачваюць у падробцы медных манет і прысуджаюць да спалення жыўцоў. Пад катаваннямі ён прызнаецца, што гэтаму рамяству яго навучыў нейкі немец у шклове. Каб змягчыць прысуд, Стэфановіч паведамляе, што та манета не пад імем караля яго міласці, але іншага манарха роблена. То бок падрабляў ён не манеты Рэчы Паспалітай, а грошы Пятра I, кіраўніка суседняй дзяржавы. Суд улічвае гэта як змягчальную акалічнасць
і замяняе пакаранне смерцю праз спаленне на адсячэнне галавы. Аднак гісторыя мае нечаканы фінал. Стэфановіча, які ўжо быў гатовы да пакарання, ратуюць каталіцкія манахі. На вачах у людзей выхопліваюць яго з рук каталь і варты і знікаюць разам з ім. Важнай падзеяй часоў Пятра I становіцца адкрыццё ў 1724 годзе манетнага двара ў Санкт-Петербургу. Раней чаканка адбывалася на 5 мінніцах у Маскве, і кожны з іх выконвала сваё прызначэнне. Каб пачуць працяг гісторыі выкарыстання расійскай манеты на тэрыторыі Беларусі, адскануйце QR-код пад нумарам 8. Дзякуй за ўвагу!